maybe focus me more about something. And then, I mean, why did you do it? I mean, what was your main motivation to have a wireless messaging? So our organization is something like people who are, we call a little bit, background. So we call ourselves social geeks. So like we are geeks, intellectual guys who are technical and know a lot about this, but at the same time we take care about social stuff. And that's why it was one of the such social geeky projects as we considered for ourselves. So it was like, hey people, we never thought about how internet works, and we can think about it, and we can build, we can try to build our own network, and this network can be without censorship, because in our country all the internet is controlled by the powers, by government, and of course if I don't know, something, so people cannot control everything, and they even don't think about it. So we thought that it's extremely important to know, to put, power of the authorities more to civil society, and that was one of the main ideas that is running through all our activities. Этого экранчика доберемся, который синего. А ты на видео снимаешь? Привет. О, смотри, все, теперь мы. Теперь у нас все под контролем, да. Так, сюда шли, и тут уже почти. This will install VNC server software when type, ставить сервера. Короче, первый раз, когда мы зайдем, нам нужно будет законфигить это. Ой, боже. Но они подскажут нам, что делать нужно. Не спеши. Ага. Все. А не, смотри, клубничка. Ой. Няшка. Сейчас. А мышка? Так, мышку надо подключать. Сейчас. В онлайн режиме. Я засняла это. Онлайн режиме. Сейчас, смотри, еще мышка. Сейчас я консоль там запущу, и ты будешь вообще спать с мышкой будешь. И напиши в консоли, мы это сделали. Ура! Так. Почему он пишет, что геометрия? Ты ж только единственное, что я не запишу, потому что клава. Fucking shit. Подожди, а что тут стоит? Слушайте, в любом случае клава. Клеопатра стоит, или мне кажется? Может, виртуальную клавиатуру поставить? А, нет, мне показалось. Можно, в принципе, что-то такое поставить, но это будет архитно, да? Ну не надо клаву. Ну да, клава. Не, лучше все-таки поставить. Да ладно, купим клаву. Это... А сейчас конечно. Просто, понимаете, тут проблема, этой камеры в том, что звук, я не смогу его получить. То есть я получу только видео. Поэтому я снимаю просто, чтобы... Миха, это не фотка, подожди, это пока просто видео. Снитка. Привет, расскажи, что такое меш-технология спочатку. Меш-технологии. Меш-технологии – гэта аб'яднанне, калі казаць пра сеткавыя меш-технології, гэта так званая аднарангавая сетка. Простымі словамі, гэта гарызантальная сеціва, дзе кожны удзельнік гэтага сеціва мае аднолькавыя правы. Простымі словамі, калі, напрыклад, у сеці удзельнічае 5 чалавек і 1 чалавек адмовіўся удзельнічаць, то удзельнічаюць астатнія 4. Магчыма прасцей распавесці на прыкладзе. Напрыклад, калі мы маем... Дарэчы, меш-игра есть, можно достать. Сетка, да, есть меш-игра. Доставать меш-игру, хочешь я доставлю? Меш-технология – это сувязі, штосьці з маркером, это сувязі, калі шмат хто злучаны з шмат з кім. Это N да M злучэння. А вертикальная технология, топологія, вертикальная топологія сеткі, звычайна, напрыклад, калі гэтая кропка разбурыцца, то сувязі паміж гэтымі ўжо не будзе.
Ось, тому що вертикальність подразумевала сувязь усіх праз одну криніцу. Ось. Ну, такое. Короче, меш-сетка гэта магчы, ось, гэта сувязь, ось, напрыклад, калі разбураецца нават вось гэта сувязь разбураецца, у нас застаецца сувязь так, так. Они поміж собой. Да, яны яшчэ паміж сабой звязаны. У гэтай жа сеткі ўсё, яны становяцца асобнымі і ніяк не взаимодействуюць. Вось гэты моц меш-сеткі, ну, напрыклад, калі взять, напрыклад, сотавыя, ну, соты, як будуюцца соты, да? Ось, ну, тэлефонны правайдер. Вось ёсць вежы, якія вылучаюць гэтыя сігналы. Ось. І ёсць шмат тэлефонаў, да, вось з тэлефончыкамі выходзім, пастаянна вось такое. І атрымліваецца, што на сваім узроўні вежы пабудаваны як меш. Ось, яны пабудаваны як меш. Ось, але тэлефоны не могут связываться один з одним, напросто. Потому что есть ось вышки. Ну, не потому что есть вышки, а потому что гэта вышка, калі гэта вышка отключится, хутчэй за ўсё телефон зможа праз гэту вышку. Калі гэта отключится, ну, магчыма, ён сможа праз гэту вышку. Але калі гэта отключится, ён уже не сможа нам просто камунікавацца. Ось. Ці, напрыклад, нават такая ситуация, калі вось гэта одна вышка і два телефончика. Вось нават калі яны знаходзяцца у 200 метров один от одного, калі прыбраць вось гэту вышку, гэтыя тэлефоны ўжо не змогуць камунікаваць. Вось і сэнс меш-сеткі так, каб тэлефоны гэтыя маглі камунікаваць, каб вось кожная адзінка тут могла камунікаваць паміж сабой. Вось гэта принцип меш-сетки. Меш значит смешано. Это значит, что ну, все намешано. Незразумело, кто с кем, як, боже, тут тлустый Мікі маркер. Незразумело, кто с кем, як павінен злучацца. Вось гэта асноўная характарыстыка сеціва, гарызантальнасць, шматлікія ўзаемасувязі і тым самым устойлівасць. Адключаецца адзін вузел, працуюць іншыя вузлы. Ось, отключаются другие, працуют тыя, што засталіся, і гэта далей. Чым больш вузлов у меш-сеткі, тым больш яна ўстойлівая. Што нельга сказаць пра вертыкальную арганізацыю сеткі, потому что чым больш вось тут кліентаў так званых, тым большая нагрузка на вось гэты, ну, на перадатчык. Ось, і калі як толькі перадатчик адключаецца, усё перастае наогул функцыянаваць. Ось, гэта не меш-сетка, гэта вертыкальная топология сетева. Вот такой отказ. Человека, которому было бы интересно вот поснимать вот эти вот эксперименты с меш-сетками. Да, на самом деле, если тебе интересно в таком ключе поработать, у нас куча тем, которые... Вот, и получается... Можно, по крайней мере, меш-темы так точно, да, сейчас очень... Детский замок стоит. Антенки. Так, тут тогда будет вот эта антенна набор, да? Да, тут такая антенна. Хотя, может, и тут такая секторальная. Ну, давай это нарисуем, она будет больше подходить, да. И знаешь откуда? Вот отсюда они идут. То есть он вообще самый угловой, вот. Это, условно говоря, тут река, да, которую мы имеем в виду, что она есть. Можно будет нарисовать речь. Будет... Пунктиром. Пунктиром. Оттуда вот до сюда. Вот, это будет линия вот на этот ронг. Вот она как раз будет вот возле этого дерева, не густых деревьев проходить, а вот здесь понижение. Я буду писать там типа минус x, где понижение. Вот здесь понижение, минус x. Похоже, что на минус плюс. Ну ладно. Ну вот идет снижение рельефа, вот в эту сторону. Я вот сюда нарисуюсь, и вот сюда снижение. То есть это один из холмов, который нам нужно использовать. Вот здесь уже кардинальный минус x идет. Пардон. Помните такой? Который... И когда, условно говоря, в этом месте много телефончиков концентрируется, значит, нам нужно продумать, чтобы здесь было хорошие сетевые мощности. Мы можем поставить, например, второй... Тут вот человечков одноцветных приходит здесь. Мы тут можем поставить 2 роутера, и тогда будет здесь, в этой области будет гораздо мощнее. Отсюда, дальше, чем 80-50 метров, не идет.
А сделать несколько точек, они будут было видеть? Знаешь, какой вариант есть? Такой очень... Ну, оно тут не дорисовано, тут еще... Подожди, дай сфоткаю. А то разгибается. Нормально видно? Сейчас еще. Все? Все, можете теперь камеру убирать. Ну вот, что мы нарисовали за сегодня. У нас есть проброс с Серебрянки в Лошадский парк. Вот это вот две... Блин, мне нужно, чтобы ты помог. Вот. Ага. Вот, короче, вот проброс. И здесь будет находиться эти палатка с основными устройствами, которые мы развернем. Вот красные — это секторальные роутеры, они будут покрывать область возле, значит, детской площадки, ну и пробивать почти до дороги. Вот здесь дорога. Но это то же самое, на главный вход будет нацелен. TP-линки будут содержать 3G модемчики и быть точками доступа в интернет. И так у нас получается TP-линк с 3G и ADSL проброшенный через направленную антенну. Вот, ну, это мы тут обозначили, где могут концентрироваться люди. Вот здесь самая нагруженная территория будет, потому что здесь торговые точки, да, где люди, ну, торговля идет. Возможно, вот эти вот желтые роутеры, это роутеры на собственном питании, которые могут работать около 3-4 часов. Мы будем их тестировать как такие ситуационные небольшие сетки, покрывающие территорию возле себя. Вот здесь же территория будет покрываться достаточно большая, и вот здесь она будет расходиться далеко. Таким образом, вот весь центр будет покрыт сетью. Ну, это как вариант возможного. Ну, еще мы наклеили Ubiquiti Pico Station, такие уличные разнонаправленные антенны. Они немного покрывают, но для теста, возможно, мы отойдем либо в область к велопрокату ближе, либо к реке, вот здесь вот в деревьях. То есть эта фишка, она легко перемещаемая. Все. Ну да, это пока такой первый набросок. Что вот это такое? Это роутеры, у которых есть собственная энергия. Потому что тут мы можем, видишь, тут много роутеров. Тут раз роутер, 2, 3, 4, 5. Тут мы здесь можем много. Давай. Их направить. И на километр действуют. Да, они очень... Зачем они? Почему этих недостаточно? Потому что этот один не сможет дойти до этого сигнала, да, а эти могут. То есть люди с мобильниками, они территориально слишком далеко будут. Такие роутеры рассчитаны на мобильники, у которых есть функция... Я примерно так и представляла все. Вот, видишь, ты так все и представляла. А вот эти роутеры рассчитаны на компы. То есть скорее... это еще третий вид. А это обычные направленные антенны, которые рубят там 10 Короче, километров. 4 вида всяких разных штук. Ну, пока будет 3, а 4 это такой факультативный. Будем, если захочется потестить, будем... Да, вот Это тоже такой есть вид, называется Ubiquiti Pico Station. Они от пассивного питания на Ethernet работают, на Ethernet проводах. Но, может быть, у нас есть просто Ethernet кабель. Если мы отсюда его по траве пустим, то мы можем его довести до ближайшей дороги и где-нибудь возле дороги тоже расширить. Короче, это зависит от того, насколько широко мы будем фестивалить. Да. Розкажи, будь ласка, як народилася ідея створення меш-проєкту? Ну, гэта хутчэй такое доўгі... Ну, гэта разуменне таго, што людзі могуць арганізоўвацца, выкарыстоўваючы тэхналогіі наўпрост. У пэўным сэнсе тэхналогія з аднаго боку і нейтральна, і нейтральна. Але калі тэхналогія трапляе ў нейкія месцы, дзе яе канцэнтруюць, яна перадае шмат улады тым, хто валодае гэтай тэхналогіяй. Ну і задача, менавіта праблема, якая бачылася, гэта тое, што зараз валодае тэхналогіяй вельмі маленькая колькасць людзей, а ўсе астатнія з'яўляюцца толькі спажыўцамі. Вось і мэш-праект, вось гэта мэш, будь мэш, наша задумка будь мэш, дарэчы, вось тут яшчэ налепка ёсць, гэта з дрэвам такім, заключаецца ў тым, каб стварыць магчымасць людзям ствараць сваю сетку. Гэта магчымасць ужо была у 2000-х, на пачатку 2000-х, калі людзі стваралі дамашнія сеткі яшчэ з дапамогай кабеляў, якія перакідвалі ці праз дах, ці ў падвале, ці ў пад'ездзе дзесьці вялі. Але людзі смаглі аб'ядноўвацца ў памеры там сотні тысяч людзей, цэлыя раёны аб'ядноўваліся. Гэты факт мне даказаў, што грамадства можа выкарыстоўваць тэхналогіі самастойна
Ось, але ў пэўны момант гэтаму перашкаджаюць. Ось, хто перашкаджае? Тут доўгая гісторыя, але тое, што тэхналогіі людзі могуць выкарыстоўваць самастойна, гэта трэба было паказаць на практыцы. І меш-праект адзін з прыкладаў, які мы рабілі. Потом попробуем через secondary, окей? Secondary, ну это... Оно, это, ну, продолжим. Это плохо. Ну, может быть. Ну что, следуем дальше? Вопрос. Получается, это чтобы более Есть модем, который называется МТС, и его тоже можно подключить, но мы его будем подключать, вот можешь достать тогда этот... Ну, чисто теоретически оно должно работать. Так что, МТС пошел, не? МТС пошел? Перезагрузку. OpenVRT с Lucy. Корреспонденты. Ну что, перезагрузилась, да, эта штука? Да, все переименовалось. Теперь все по порядку. Мы будем раскидывать сервисы в этой сетке. Давай сейчас раскинем. Partly this activity was also very technical and you need to have some knowledge about this technique, but from the other side it was very about social, about that it's important for social stuff, and so we wanted to make people know and so on. So Иди, Максим, сядь за стол. Also, sometimes it was a challenge when we started this so serious. How is with all these DNSs or how to call this is to make this redirections to make the URL easier, but not this IP address and then // So it was crazy because sometimes we did not know how to do this, and we understand that just common people when this is difficult address, they will say, oh no, thank you, I don't want to
ago. So that was also, as I remember, a little changing of the connectors. And you were working also on these posters, how to present the network, how to explain to people how to connect. I mean, how you were presenting the network to the people in the we made on the event, we made just a simple poster like, hey, here is a mesh network, connect it, you can chat, you can post photos, you can write minutes, and we post it, and we make something like posters, so people see and they went. Потому что появляется кто-то и говорит, вот, супер проект, мне нужны деньги, и такое недоверие, а может он аферист или еще что-то. Там в некоторых местах есть вот такие Розкажи, калі ласка, часткова ты ўжо адказаў на гэта пытанне. Якая асноўная ідзея мэш-сеткі ў Беларусі? У чым розніца з іншымі краінамі? Вось такімі як, напрыклад, Іспанія, Бразілія, Аргенціна, Германія. Ну, у нас, першае пытанне я ўжо даў адказ, гэта самае самый важный момент, то, что показать технологии належить громадянам и реализовать певные практичные приклади. Эти практичные приклади мы робили подчас проекту «Будь Меш». Что наконт інших країн? Насамрэч ситуація вельмі падобна, як у нашай краіне. Гэта спектр, які рэгулюецца і у які дапускаюцца толькі вялікія правайдеры ці так званая абарона. Допуск спектру у некаторых краінах больш вольны, і там краіны могуць, і там грамадзяне могуць больш актыўна выкарыстоўваць так званыя Wi-Fi частоты, гэта 2,4 і 5 ГГц, і разбудоўваць сабе нейкую інфраструктуру камунікацый. Напрыклад, у Германіі гэта магчыма рабіць, у Іспаніі гэта магчыма рабіць, у шэрагу іншых краінах таксама магчыма працаваць з канкрэтна гэтым спектрам, і людзі гэта выкарыстоўваюць, ствараючы свае сеткі, як Freifunk у Германіі, канкрэтна ў Берліне, вельмі добра развіта, ці сетка Гуйфі, якая развіта у Каталоніі, ці, напрыклад, як сетка Альтермундзі з Аргентыны. Людзі вырашылі самастойна выбудоўваць свае камунікацыі, набылі роутары, гэта вельмі нескладана зрабіць, і пачалі з гэтым працаваць. Дарэчы, я хочу паказаць, што ў нас яшчэ засталіся нашы IT-пажыткі. Бачыце, называецца меш-ніштякі. Мы можам нават паглядзець, што патрэбна, каб разгарнуць меш-сетку, таму што патрэбна вельмі не шмат. Патрэбен роутер, так званая нода. Нода – гэта роутер, які злучае іншыя далёкія кропкі. Гэта антэна, не? Ну, гэта роутер, да, гэта такі роутер, які накіраваны роутер. Гэта не усе накіраваныя, гэта вузка накіраваны. Ну, адносна вузка, ён там градусаў 30 накіраваны, але гэта дае магчымасць перадаваць сігнал на большую дыстанцыю. І гэта так званы access point. Роутеры, на якія, калі накруціць антэнку, можна выкарыстоўваць вось на такім узроўні. Вось гэта, мовна кажучы, access point, да яго далучаецца шмат кліентаў. А вось гэта так званая антэна. Тут антэна можа быць вось такое. Гэта далёкія антэны, задача якіх злучыцца з іншымі антэнамі. Ну і умоўна кажучы, вось гэта усе гэтыя пажыткі, нейкія там адаптары,
магчыма нейкія 3G мадэльмы такія, ну карацей, розныя тыпы роутараў. Дастаткова, каб гэту сетку разгарнуць. І глядзіце, што гэта ўсё можа змясціцца ў адной скрыні. Разгарнуць сетку з 5 нод, з дыстанцыі некалькі кіламетраў паміж кожнай нодай, не трэба мець вельмі вялікія, рабіць вельмі вялікія інвестыцыі, трэба проста мець трохі ведаў і, ну, калі няма грошаў, скапіць на нейкае жалеза. Дык вось, чым адрозніваецца ў нас сітуацыя? Тым, што ў Беларусі гэта, ладно, пасля паставлю, тым, што ў Беларусі гэта, мы маем вельмі багатае пакрыццё шырокапалосным доступам інтэрнэта, і гэты доступ забяспечваюць, як правіла, вялікія гульнёўцы, у асноўным Белтэлекам і некаторыя аператары, мабільныя аператары, як Welcom, ці кабельныя тэлебачанні, як Космас ТВ. І яны вось гэту сферу захапілі, і так ці іначай там, ну, ёсць больш дробныя правайдеры, там, якія яшчэ выкарыстоўваюць ADSL тэхналогію, і вось гуляюць на гэтым глебе. З Wi-Fi спектрам у нашай краіне не так проста, таму што выкарыстанне гэтага спектру на вуліцы зарэгулявана вельмі моцна і не так лёгка наогул. Ну, з пункту гледжання тэхнічнага і ведаў гэта проста зрабіць, але з пункту гледжання рэгуляцыі ўсё даволі, ну, ускладнілі так, што простым людзям гэта недаступна стала. Вось так. Вось наша сітуацыя ў гэтым палягае, што ў нас ёсць манапаліст, які прадастаўляе доступ да інтэрнэта, ну, у пэўным сэнсе, на пэўным узроўні якасці. І з другога боку атрымліваецца, што людзі выхоўваюцца як спажыўцы, і большасць людзей разглядае інтэрнэт як паслугу, якую можна атрымаць у кампаніі, чымсьці як механізм камунікацыі, якую трэба самастойна наладжваць, умоўна кажучы, ствараць інфраструктуру, падтрымліваць яе для таго, каб гэта камунікацыя была. Большасці прасцей проста аплаціць там 20 рублёў на месяц нейкай кампаніі вялікай і мець гэты доступ. Насамрэч, гэтак жа сітуацыя магла быць, калі і разгортваць уласныя сеткі на базе грамадскай уласнасці ці уласнасці супольнасці на інфраструктуру. Вось, але гэта той шлях, пакуль які мы толькі магчыма бярэм. Да, любой, какой нравится. Максим. Я хотел уже на Максима. Максим икается там. Икается, ляжись на пляже. У нас есть хлопец такий високий, он достає до всього, до чого не достає. Еще только начало. Водить, скажи. Вокруг, только ты смотри, лучше ты тонкую кисточку возьми. Да, я понял, такая кисточка. Хотя мне нравится. Она такая сухая стала.
Ну вот если ты так будешь обводить, тогда этой можно. И сердце можешь обвести этим цветом тоже. Только не с внешней стороны, а с внутренней, чтобы оно было чуть меньше зрительнее, понимаешь, да? Стройнее ножки надевать. Наоборот, стройнее ножки не надо делать. А, все, я понял, что ты хочешь от них добиться. Не получается? Ну, что-то озернет делает. А ты фотик взяла? Да. Wi-Fi. Может быть, роутер, что-то с ним случилось. Доступна сеть Wi-Fi. А нет, ну, FNet 2P, вот это, да? Ага. FNet, да, Есть такой. 2P. Вот если ты сейчас на него соединишься, Он запорожен. А. BMesh 2015. BMesh? Да, через Е. BE Mesh тоже через Е. Через Е тоже. О, Роман, смотри. Прикольно. Получение Не адреса подключено. Вот, а теперь знаешь, что набери 10 215. Это где? Афишник, браузер. 10. Привет, Рома. 10. 215. Так, 215. Точка 218. Так. 112. Так. Порт, ну, двоеточие 9001. 9000. Все? Да, все. Попробуй зайти. Заходит куда-нибудь? Куда-то заходит. Ну, на СРП зашел. Создать или создать открытый портсим. Ты тоже как хочешь. С правой стороны его данные по IP, слева по порту. Вот как бы хотелось бы то же самое выводить, как бы, ну, немножко, конечно, подробно, это уже подробно, ну, просто немножко более детально некоторые моменты, потому что, вот смотрите, слева вы видели, наверное, много раз, суммирует данные, как бы, и немножко не позволяет точно, ну, увидеть статистику. Но опять-таки, кейсы такие немножко адвансовые, хотелось бы их тоже знать, потому что 5% этих кейсов иногда очень сильно надоедают. Так, давайте посмотрим, какие программы обеспечения я начал рассматривать. Так, с многими вы даже не сталкивались, хотя стоит их посмотреть. Я как бы взял самые использованные старые, которые, допустим, любой сетевой администратор когда-то уже не использовал, и с каких надо... One of the examples of this network was when we tried to develop a network on the conference of, it is called Linux Vacation Eastern Europe. So a lot of geeks were there, but they did not like our idea of network. So as we are geeky, they are geeky, so sometimes geeky people are very difficult to, to find their common speech with them. So they were very suspicious about, oh, why are you going to make such networks? Who pay for you or something? A lot of Belarusians, they have such a mentality. When you are doing something actively, they think that you are paid a lot or something. So it's hard to believe that you really believe what you are doing, that you are volunteering. And so they, first of all, they broke in our network, but we recognized it as a success. And we also find some geeks who helped us. So we are like,
it was in the wood, and we are making, you know, also putting these antennas on the wood, try to make a single as long as possible. But it was hard because there were a lot of trees, and it was we tested these distances, how long we can go, and you know, have this signal. So it was very crazy, but really cool. We have a lot of, you know, wires, and try not to, you know, broken it with the doors or something, because it's usually difficult. Как скотч жирно тратишь? Ничего, оно может отклеиться. Да. Можно вопрос? Да. Какая-то точка доступа, и к ней клиенты подключаются. Да, можешь посчитать все. То есть есть, как смотри, сеть состоит из роутеров, правильно? И есть разные виды как бы соединений. Может быть соединение как клиент, который только как бы пользуется сервисами, то есть он как бы слышит, но не говорит. Есть точка доступа, которая говорит, и клиенты ее слышат. Да? А есть еще один вид, mesh-сеть, ad-hoc сеть называется, когда каждая точка может и говорить, и слышать. Вот видишь, его айпишник по сути здесь прописывается. Вот здесь такой уже 169. И вот и надо. Вот это вот. Ну, а на самом деле, наверное, это генерится каким-то случайным образом. 169 это нисходящий айпишник. Ну вот его единственное прописано. Который соткает, получше. Окей, ладно, с этим разобрались. Сейчас наша задача... Так нет, вот смотри, вот допустим, вот я беру свой роутер, там вхожу там в этот сам конфигуратор, да, указываю имя сети FNET, а канал указываю 11. Что мне еще надо там сделать, чтобы мой роутер тоже стал частью сети? ЛСР там, да, есть? Ну да, тогда все стоит. Не Берлин, который... А, ты Берлин, да. Вы сейчас меня подключаете. Сейчас я, например, захожу на наш ЗСНО, у нас можно отправиться на... Ага, он отправляет на вторую. Погано случай, сейчас мы будем пытаться. Что мы делали? Перегружали тогда, да? Перегружали. Сейчас. Так, объясните, в чем косяк сейчас произошел? Сейчас. Нужно, короче, тут нужно грамотно их перегружать, чтобы они друг друга находили. Сейчас. То есть ты Блинком просто сейчас не увидел? Нет, он начинается. Уже. Уже начинается. Блиц. А эта штука будет, когда закончится блиц. А вот блиц появился. Этого не знает никто, поскольку они не модерируются. Я закладывал полчаса. По 5 минут? 6? 5. 6. А тормоза? 5. Подумай, как мы сможем. Сейчас. Панели управления. Просто какой-то готовый взял, да? Ну, в принципе, да, то есть он у нас стандартный. То есть там есть несколько вариантов с разной компоновкой, с разными экранами. Вот, поддержка в... А этот, ну... Это 750 грамм и стоит где-то 1300, по-моему. А московская это просто что контора московская импортирует? Или... Нет, они сами изготавливают. То есть пластик, скорее всего, импортный. Ну, нарезают на катушку. Нет, они выравнивают. Ну, в смысле, ну да, выдавливают вот эту нить. Да. Ну и грамм. Как бы нарезают, красят, они недавно запустили производство гибкого эквивалента. Бачиш? Друкується. І це все відбувається праз ВГТ пішник. Московский пластик, он достаточно дорогой. Московский пластик. Московский. Ось. О, 8.8 тут. Что это у нас тут только не догрузилось? А какой дешевый? Я пока отключу из этого что. Ну что, расповести, как сегодня отбылось у нас. Мы сегодня склали сетку с 2 узлов. Как это добро, мы видали
сервисов некалькі, падлучылі. Вось бачыш, сетку бачна, как гонят. До рэчы, вельмі шмат карыстальнікаў самой сеткі зайшло. А чему ты так далеко? Кольки зашло? Да ладно, все нормально, не заходи отсюда, что ты. Ты вообще такой загорелый, возмужалый, да? Не слухайте вонючих хіпі, які кажуть вам, що треба мити голову попілом. Тепер я не тримаюся вже некілька днів. Просто ці розчеши, роби, що хочеш. Я не купаюся, мийся, я не тримаюся. Ну, прикольно. Так это ж классно, наоборот, типа, коли ты хочешь, как бы у тебя было... 100 тысяч по 200 платить. Ну, чтобы у тебя так было. Заканчивая пластиком, программы, которые смотрят здесь не журнале, они все, в принципе, Типа хоум-видео. так или иначе могут отображать. Ну, Галя, если захочешь. Визуально. Вот. И есть язык как раз представления граф, который называется DOT. Ну, наверное, знакомая вещь, скорее всего, вам, да? И вот он как раз на выходе выдает какие-то картинки графов, но вот тут как раз проблема в том, что он выдает картинки не всегда корректные, вот, к примеру, как слева, и мы должны их подправлять. Потому что он... Но это тоже язык, да, то есть мы просто описываем, либо мы описываем, либо автоматически программа описывает граф с помощью этого языка, и язык, естественно, заботится о связи между элементами, но не о их точном позиционировании. Вот это как раз есть принцип ограничивающих условий, то есть мы... Нихуя, я потом фильм сделаю, а ты будешь язык показывать. Ты ведь не против, если попадешь туда? Структуру, например, что из точки А1 мы идем в точку Б1. И все. Ну и вот эту вот как бы совокупность ограничений задаем, и дальше отсылаем это на выполнение и получаем картинку. Вот, ну соответственно эту картинку хорошо бы редактировать дальше. Вот это как один из примеров. Ну вот, ну также маленькое замечание, что вот этот вот язык DOT тоже имеет хорошую интеграцию с латин, что неудивительно, потому что графы — это тема программирования, математики, соответственно, у него хорошая поддержка, хорошая интеграция, и мы можем теми же методами, что как комбинацию, так и внедрять. Вот первая строчка конвертации комбинатором тот утек, звучание, а вторая строчка это как раз внедрение. Да. Сейчас. Ну опять, когда комбинировано, опять вот ограничение внедрения. Мы хотели пробросить сеть на 200 метров вот с этой точки и до вот того дома с окошком. То есть роутер должен был стоять здесь на углу, и второй роутер принимать вот там вот окошечко. Белый дом с крышей металлической. Но, к сожалению, даже вот такой густоты деревьев хватило, чтобы сигнал не смог пройти.
Расскажи, калі ласка, з якімі складанасцямі сутыкнуліся ўдзельнікі пры разгортванні сетак? Што ты памятаеш? Ну, асноўная складанасць наогул усіх валанцёрскіх праектаў тое, што людзі робяць гэта толькі па сканчэнні працы, сілаў звычайна не шмат, часу не шмат, час нестабільны, таму менеджмент у валанцёрскім праекце даволі складаны. Плюс, канешне, мы абапіраліся больш на нашу цікавасць і на жаданне эксперыментаваць, і гэта жаданне не заўсёды падтрымліваецца, ну, яно не такое вось пастаяннае, як нейкая пастаянная патрэба. Напрыклад, калі б мы выбудоўвалі эту сетку ў фавелах Рыо-де-Жанейра ці Сан-Паулу, гэта было б больш карысна, таму што там, напрыклад, сувязі наогул ніякай не арганізавана. І людзі б чакалі, гэта было б такая дапамога рэальным мясцовым супольнасцям. У нас жа гэта быў хутчэй спроба вывучыць гэта, паспрабаваць, ці гэта запрацуе, і паглядзець, ці гэта патрэбна. Таму вось гэта складанасць падтрымліваць энергію даволі доўгую, яна праяўлялася. Вось першы менеджмент, другое падтрымка вось такой запалу, энергіі, энтузіазма. Ну і, магчыма, трэцяе, гэта ўсё ж такі рабіць, ну, фінансаваць такія выдаткі проста для эксперыменту. Гэта, ну, не тое, каб вельмі дорага, але калі гэта робіш працягло, яно канцэнтруецца, гэтыя выдаткі канцэнтруюцца, і ты ўжо прымаеш рашэнне, ці працягваць гэта, ці не працягваць, на якіх умовах працягваць, ну і гэтак далей. Таму нейкі такой доўгатэрміновай перспектывы фінансавы чыннік таксама граў ролю. Вось гэтыя тры фактары цяжкасці. Ну, больше, конечно, не было з кім кансультавацца, так вось глыбока кансультавацца. Былі магчымасці звязацца там з сябрамі з Аргентыны ці Злучаных Штатаў, вось, але каб на месцы нешта разабраць, паспрабаваць, вось такога досведу, ну, такой магчымасці у нас не было, і гэта складалась пэўную такую цяжкасць. Ну, вось такое, гэта асноўна. Але, вядома, усе цяжкасці перадорваліся, магчыма, не так хутка. Вось, ну, некаторыя засталіся там, і стабільнасць працы сеткі, і абранне з пэўнага пратаколу, на якім працаваць. Вось такое. Ну, мы спрабавалі з адным пратаколам, а гісторыя паказала, што іншы пратакол. Гэта звычайна нармальная справа такая. Але гэта было, ну, не проста, так, не сходу адразу зразумееш, што вось гэты пратакол тое, што трэба выкарыстоўваць. Ну, ўсё, гэта асноўныя цяжкасці. Так, усе гэтыя цяжкасці вырашальныя, тут пытанне мэтаў, да? Як эксперымент, гэта, ну, нам усяго ідэальна хапіла, і мы атрымалі вельмі шмат таго, з чаго не мелі і веды, і знаёмства цікавыя, і перажылі пэўны досвед сумесна. Фаланстар, можна сказаць, тады гартаваўся праз меж тэхналогій. Можешь пониже, чтобы так провод. Сейчас мы будем делать приспособление для крепления роутера на высоте, ну, хотя бы 1,5-2 метра. С первого раза. Ну а что, больше темняшка. Ну что, сейчас роутер. Подай, пожалуйста, роутер. Все, хватит записывать слишком. Поэтому здесь лучше его закрепить. Есть идея. Ну и да, перевязать посередине с одной стороны и посередине с другой стороны вокруг антенны, да. Чтобы получился треугольник. Ну там автобус еще на дорогу, они сейчас грузятся, скажем так, люди заходят. Ну, в общем-то, без вариантов. Знаешь, как можно сделать вот,
О, я понял, за антенну просто. Это привяжем за антенну. Горемычный ты наш. Не горемычный. И П8. А П8. А П8 нормально. Это вот, я думаю, вот так вот как-нибудь, да? Как ты смотришь? Ну давай вот так. Не проходите мимо. Как мы еще? Я думаю, знаешь, даже как можно вот обкрутить. Вот. Через низ. Не, смотри, тут на самой антенне. Вот эту антенку так, а эти вот так. Просто главное, чтобы оно не рухнуло. Вот. Да, ну, смотри, а потом вот мы сделаем, как бы закрепим вот здесь, опустим потом вот здесь, да? Во, вот так я хотела предложить, как так. Мы еще усилим. Да. Мы не ограничимся просто мучением. Ой, дай бог ему здоровья. Обжил долго, я сел, да. Сейчас я на бантик еще завяжу, чтобы вообще не что было. У меня хай коннектится после всякого этого. Все. Привязали. Конечно, веточка не самая удобная. А нормальная веточка. Вот так вот. Слушай, этот черный пакет от чего? От моих вещей. You had also local services. The fact the local services were important in your concept. Yes. So we used Raspberry Pis, and we put usually we try to put Etherpad. We try to put some chart, some maybe I don't remember exactly, but something to post photos maybe, and that was maybe the main application first of all. So and we encourage people, for example, who were on the conference to go to these charts to communicate, or to go to this Etherpad and to try to what they find interesting in this lecture or something. So to make a big part together or something.
ну что, ну сейчас Access Point, но иногда это надо бывает. То есть перед маршрутом все надо. Вот эти два устройства, не знаю, вы работали с Raspberry Pi. Ну я знаю, что такое. Вот. В общем, это на самом деле эти маленькие устройства, тут 4-ядерные процессоры стоят, и они у нас используются как серверы. То есть в этой сети вот из двух нод, ну, там же вот на этой банке, потому что мы распределили решение. Здесь у нас EtherTest, который я покажу, и MediaGrid. То есть мы разделили нагрузку. Ну, мало ли что начнет много людей переть, если что-то упадет, то одно. У нас есть еще третье резервное, но мы его пока не подключали, потому что сеть не перегружена, назовем это так. Вот. Значит так, это я рассказал. На той стороне тоже такая же конфигурация, только серверов нет. Там тоже стоит свич, который перебрасывает на Access Point. И вот эти вот TP-линки, они 3WDR4300 модели, ну, в Беларуси очень распространены, покупаются свободно, без проблем, бросают вот на той палатке, которая, видите, да, я даже не ожидал, что туда добросят, и можно там сидеть. Ну, вот этот вот ноут вообще отлично работает, там, ну, мой послабее. Готов подвинуть сейчас с этим. То есть достаточно большая территория с учетом небольших помех. То есть мы видим тут пару деревьев, да, какие-то. Ну, а там на этот лагерь вообще бросать даже со сцены. Вот где мы стояли, там сцену слушали, там вот этот вот ротор, который на банке, там он пробивает. Вот это, в общем-то, вся сеть. Если ее так нарисовать вот на этой карте, она, получается, состоит из Access Point. Вот, то есть вот здесь у нас Access Point, сейчас мы его назовем к семерке прикручен 9, а здесь прикручен 2. Вот. И вот этот Access Point, когда вы подключаетесь, или кто-то сейчас из вас подключается, непосредственно уже используете возможности сети. К этой ноде через, ну, такой свич нарисуем, да, свич, подключены у нас две маленькие, так называемые, то есть Raspberry Pi, да, Raspberry Pi. Очень мощные штуки, кстати, легко управляемые, куча софта. То линуксоид, то Linux пользуется, с ними очень классно. Можно как минимум медиацентры сделать, это очень красота технологии, с которой мы работаем. У нас стоят Розкажи, які ти бачиш перспективи для, ну, якби, як можуть розвиватися межсетки в Білорусі в будущем, наскільки це можливо, наскільки актуально, наскільки люди самі поймуть, що це важливо? Ну, про перспективи розбиття цікаво. Перспективи завжди є, коли, власне, ти її бачиш. Я бачу перспективу. Ну, перш за все, это так званая хвостовая частка подключения. То есть, что в любой краине існує такая ситуация, где провайдеры не добираются и не покрываются интернетом. И я думаю, что в сельской местности в певному сенсі межсетки могут иметь поспех. Ну, по-перше, тому що там легче розмістити інфраструктуру, там не треба дозволи на дахи щось монтувати. Ну, відомо, там потрібно, як було ожидання місцевих людей, ось і коштовність, да, коштовність комунікації, підтримання комунікації. Я думаю, в певному сенсі зараз при оттоку айтишників з города на село, так сказати, ось ця потреба буде зростати і вірогодності будуть повеличуватися. Це те, що ось по перспективі. Село в основному, ну, можливо, так само городська частка, але, звісно, це худший, так, немножко. Можливо, городська частка, але це худший, звісно, експериментатори, різні радіоаматори, експериментатори, і другий варіант – це створення такої альтернативної незалежної комунікації, коли, наприклад, узникне там часте цензурування сетєва, ці доступність сетєва буде весь час, ну, якби погоршатися і так далі. Ось тоді буде сенс створати цей сигнал. Ну, відомо, тут, звісно, шмат питань і викликів. Ці варто межсетку менавіта стаціонарно робити, ці, можливо, технології мобільної межсетки.
ось што можа забяспечыць гэту тэхналогію. Таму пра гарады, канешне, складана сказаць з перспектывы. Што наконт людзей і іх сазравання, ці будзе патрэбна ім, ці яны самі зразумеюць, самі не зразумеюць, і таму мы, як тыя, хто вось у фаланстары, апантаны, гікі, эксперыментатары, будзем так ці іначай шукаць магчымасці. Ну, зараз мы проста чакаем, калі, як чакаем, мы вось так назіраем. Калі мы убачым тое месца, дзе гэта можна зрабіць, мы разгарнем адразу ўсё там і пачнем эксперыментаваць, вось шукаць, як тэхналогія можа спрацаваць пры вельмі канкрэтнай патрэбе. Але пакуль так гэта не за адзін ход намацваецца, гэтая патрэба. Ну і вядома, магчыма, калі-небудзь мы самі для сябе разгарнем яе, ці на нейкіх мерапрыемствах, фэстах таксама ёсць патэнцыял разгортваць такія сеткі. Ну, вядома, фэсты гэта ўсё больш эксперыментальнае, патрэбна мясцовасць, патрэбна, каб сазрэла неабходнасць у мясцовых супольнасцей на сяле. Не ў вялікіх гарадах, сяло ці малыя гарады. Вось там, бо там недахоп інтэрнэту ёсць, бачна, калі едзеш у цягніках, бачна, калі на лецішчы знаходзішся. Вось такія кам'юніці, чым больш яны будуць больш развівацца, тым больш там будзе патрэбна. Ну і там, вядома, пытанне, хто туды прыйдзе, ці камерцыйная ініцыятыва, што таксама не кепска, ці грамадская некамерцыйная ініцыятыва, што лепш, таму што тады грамадства пачне разумець, што гэта можна рабіць з аднаго боку, а з другога боку дзяржава і камерцыйны сектар будзе разумець, што людзі самі могуць гэта рабіць, і з імі трэба размаўляць, а не выкарыстоўваць іх як спажыўцоў паслугаў. Вось тут, умоўна кажучы, мы тут будзем, мы бачым перспектыву менавіта як захаванне сеткавай суб'ектнасці грамадзян, і для гэтага трэба пастаянна трымаць гэты сцяг падняты, меж-сцяг. В першай дэкадзе кастрычніка 2015 года удзельнікі мэш-клубу пабывалі на злёце актывістаў, якія развіваюць камунікацыю супольнасцяў па ўсім свеце. Бразілія, пальмы, горы, бананы і яркае сонца былі атрыбутамі плённай супрацы. Рыа-дэ-Жанейра – горад, які ўражвае не толькі сваім кліматам і велічынёю, але і актыўнымі людзьмі, якія робяць эксперыменты з межсеткамі ў горных мястэчках і фавелах, змагаюцца за свабоду спектру, ствараюць радыё і тэлестанцыі. Фаланстэраўцы пазнаёміліся з прыкладам пабудовы сеткі ў гарах. У невялічкай вёсцы Фумаса актывісты і мясцовыя жыхары разгарнулі межсетку на некалькі вузлоў з лакальнымі сервісамі, вікі, дзе збіраюцца фотаздымкі ды інфармацыя, і выхады ў інтэрнэт. Да гэтай сеткі мясцовы хлопец Бруну з Рыа далучыў сваю фазенду ў гарах праз антэну, якая месціцца на дрэве на вяршыні ўзгорку за 2 кіламетры ад Фумаса. Ад горнай фазенды да антэны пракладзены дрот 300 метраў праз балота, ручай і зараснікі. Бруно з мачэтэ прыкладаў нам дарогу і шчыра раю не браць з яго прыкладу, не рабіць такога экстрэмальнага далучэння межвузла. Ён аматар свабодных тэхналогій камунікацыі, ды разам з сябрамі з Сан-Паулу метадычна навярняе на мэшверу мясцовыя супольнасці. Гі з Аргентыны і ягоная сяброўка Іса з Аўстрыі ладзяць межсеткі ў фавелах Буэнас-Айрэсу і ў мястэчках у межах суполкі Альтер-Мунді. Тэмпераментныя і цёплыя людзі, яны бесперапынна выпраменьвалі пазітыў. Халерычны аргентынец, як распрацоўнік праграмнага забеспячэння для ад-хок сетак LibreMesh, паказаў, што праграмісты не абавязкова флегматыкі і дарыў свае шчырыя вдуманкі ўсім. Рамантыкі Кіна і Дэйв з мексіканскага горада Оахака з арганізацыі Ризаматика падзяліліся досведам разгортвання меш і GSM-сетак у супольнасцях невялічкіх горных вёсак. Жыхары адной вёскі могуць пабачыць другую на схіле насупраць, але дабрацца адзін да аднога на машыне 7 гадзін езды. Тут не толькі праца з тэхнічным бокам, але і супольнасцю, якую хлопцы вучаць працаваць з тэхналогіямі, берагчы іх і падтрымліваць. Таня і Льюіс з Нікарагуа развіваюць камунікацыю ў сваім кааператыве і вядуць мясцовую радыётрансляцыю. Працуюць з сістэмамі абароны жанчын і дзяцей ад гвалту. Прыклады працы з сеткамі прывезлі Райан і Энді з Open Technology Institute, Вашынгтон, США. Яны працуюць з праграмным забеспячэннем Commotion, якое мы выкарыстоўвалі ў мэш-клубе, дапамагаюць суполкам у тэхнічных і сацыяльных момантах.
Сустрэча такіх розных і па-свойму падобных людзей натхняе і на супрацу, і на камунікацыю, і на працяг эксперыментаў. І ў кожным рэгіёне ёсць свае нагоды ствараць гарызантальныя камунікацыі. Шмат з якіх праблемаў і спосабы іх вырашэння падобныя, нягледзячы на тысячы кіламетраў адлегласці паміж нашымі краінамі. Таму будзьце мэш і трымайце руку на пульсе тэхналогіяў. Okay, so a positive message for the future to close. So I believe that for me it was like a dream that we can something like make a dark internet on Belarus and cover Belarus or something, and I understand. Guerrilla network. What? Guerrilla network. Okay, guerrilla, yes. Guerrilla. Guerrilla, yes. So yes. Yes. So yes, sorry if I talk too much. No, I try perfect. to be concentrated. Perfect. Yes, few phrases. I will do my best. I will see how I can. Yes. So of course, I know that it's usually. Can you very send me difficult photos to if I come. ask you? Yes. I mean, I will be very much interested in your posters. Yes, we had we put it. We had posters, stickers, whatever, posters, photos of these maps, of maps. And, Okay, I will okay, contact you. Okay. I have your Yes. email. This guy. I brought like this is the first prototype board which I have already messed up in my bag, but this is the first prototype. You can see it has two 5 GHz radios. These are MIMO radios, two chains radios each. There's an integrated 2.4 GHz radio, which is MIMO 3x3. The Ethernet switch is lightning protected, so this is something that was very important for the communities. For example, in Quintana we have more or less 10% of the routers go down every year because of lightning, so we will be saving routers' lives with these protections. And then you see that there are lots of pins in this router. The idea of this is that usually when a company builds a router, they choose a SOC and they do the minimal product that makes sense for the product line they are building. What we try to do with this router is, okay, we have this SOC and we wanted to do this and that and that, and what else can the SOC do? So let's expose everything from the SOC. What is the SOC? The unit, the system CPU. on chip. System on chip. So if we want, this CPU has a lot of possibilities, and so we have exposed all possibilities, a bit like the Raspberry Pi does, that you have a GPIO block where you can just plug your own inventions and do whatever you want. If you run a station, whatever you want to build, you can connect it there. And then there are specific connectors that are designed for specific boards, additional optional boards that have been designed. One of those is a GPS module, which will actually be a standard GPS module. So the idea with having a GPS module in the board is that not only for geographical location, which is already interesting because you will be able to map the network without any user intervention. It's just deploy the routers and they will update our location to the LibreMap server or to the local version of the LibreMap server, which we have developed many years ago. And so the whole network will be mapped without you having to input location.
But the other interesting thing with having GPS in the router is that you have perfect timing. And you need perfect timing to do research on TDMA, on time slot division for Wi-Fi, which is something, there are some TDMA solutions in the private sector, but there are no TDMA solutions for mesh networks, for distributed networks, which is a whole new problem. Something quickly to that. The thing is that the normal Wi-Fi operates in contention based. It's listening and trying to, so there is a lot of efficiencies that are lost in the channel by just listening and trying to communicate with others. If you have an approach like TDMA, that is what WiMAX or LTE uses, then you can synchronize when everyone speaks, and therefore you get closer to the maximum efficiency of the channel. But it needs to be the best. This network, this is especially problematic because it's very easy to have what is known as the hidden node problem. You have a node here that can speak with another node here, and this one can speak with another one here, but this one and this one cannot see each other. So this one is hidden from this one, and vice versa. So whenever this node tries to speak with this one, it will sense, it will like hear out to see if anyone else is speaking. If nobody is speaking, it will transfer. But it cannot hear that this guy is already doing the same, so they will collide. And to fix this, what's usually done is TDMA, but there's no TDMA.